Лукашенко сумняецца ў сваёй перамозе. Но я не так уверен, что меня изберут. Сякеры для полякаў. Будем продавать в Польшу, может, в Америку. Новая цитата Лукашенки. Иногда ляпнешь языком, топором не вырубишь. Лукашенко сумняецца ў існаванні Бога. Если он есть, то он его спас. Як выглядае росквіт? Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі распавядзём ужо зараз. У Беларусі пачаліся так званыя выбары Лукашэнкі. Пакуль ні ў Пекін, ні нават у Маскву па розных прычынах паехаць не атрымалася. То ў першы дзень датэрміновага галасавання 21 студзеня Александр Лукашенко наведаў МАЗ. Там можна было смела пахадзіць па прадпрыемстве, выступіць перад рабочымі, дзе ўжо ніхто не крыкне табе «сыходзь». Судзячы па пытаннях, што задавалі Лукашэнку, іх зараз хвалюе іншае. Найперш вядома інаўгурацыя Трампа. Лукашенко нават пожартовал. Но я не так уверен, что меня изберут, как Трамп, но я уже начал подписывать указы. Я не жду, изберут, не изберут. Вядома ж, яму не даводзіцца чакаць, выберуць ці не выберуць. Выбар уже даўно зроблены, а самі выбары проста неабходны рытуал. Таму дыктатура, згодна Лукашэнкі, мае свой станоўчы бок. То ли 78, то ли 87 указов, это которые отменит указы Джо Байдена. Мне не приходилось отменять свои указы, другого президента не было. Вось чаму там нестабільнасць, а ў Беларусі больш за 30 гадоў стабільнасць. Да і паказваць Лукашэнку сталі з выгаднага ракурсу. Глядзіце, як ён узвышаецца над народам, як дуб сярод лесу. Лукашенко атрымаў на МАЗе падарунак, новую беларускую сякеру, якую ганарова назвалі «іздзеліем для колкі дров». Лукашенко ж адразу пообещал еще до выборов проверить ее в справе. Надеемся, что это изделие станет вашим самым любимым, потому что сделано руками нашего подрастающего поколения. До выборов проверю. И поспробовал, об чем тут же похвалились на пуле первого. Хороший топор. Имеет право на жизнь. Будем продавать в Польшу, может, в Америку. Завалим Польшчу і Амерыку сякерамі. А яшчэ ён прэзентаваў новы фасон шапкі. Нібыта на першы погляд падобны на кухарскі ці лекарскі, але больш нагадвае фрыкійскі каўпак, толькі што не чырвоны. Напэўна, сшылі па яго асабістаму загаду. А можа, сам пашыў? Экспертный вариант. Трэба назваць гэта «іздзелие для пакрыцця галавы» Александрыйскі каўпак па назве вёскі, якая мела гонар нарадзіць на свет Лукашэнку і прадаваць у яго калекцыі мерчу. І каб праз месяц у кожнага чыноўніка на галаве было падобнае іздзелие. І Трампу адправіць у якасці падарунка разам з мазаўскай сякерай, каб было чым вырубіць, калі скажа не тое. Иногда ляпнешь языком, топором не вырубишь. Яго прапагандысты ўжо пахваліліся, што выпусцяць з гэтымі словамі новы мерч. Вось абавязкова першы асобнік гэтай цішоткі трэба будзе ўручыць азаронку, а пасля і астатнім прапагандыстам. А можа, беларускай сякеры ўсё ж высечы атрымаецца? А магчыма, і не сякерай. Проста трэба інтэрнэт вырубіць. Менавіта пра гэта і спытала мазаўская ідэалагіня. Можем пресечь все, что угодно. Мы больше шутить со своим государством, а я с вами не намерен. Сам Лукашенко умее не толькі прасякаць, але і высякаць непатрэбныя словы. Вось ляпна он 10 гадоў таму ў Кішынёве, што Расія не будзе ваяваць ва ўкраіне, а калі будзе, то зробіць сабе горш. А зараз гэтыя словы падалей ад граху прыбралі з яго сайта. Але ж сам сказаў, што не высечыш. Ну а тым часам у краіне ударнымі тэмпамі ідзе датэрміновае галасаванне. Мала проста схадзіць ды кінуць лісток у выбарчую скрынку. Трэба пра гэта абавязкова пахваліцца. Цэлы флешмоб па краіне праходзіць, дзе ўдзельнічаюць і вайскоўцы, і міліцыянты, і ратавальнікі, і прапагандысты. Вчера я проголосовал на выборах президента Беларуси. Основной день 26 января, но проголосовать можно досрочно, так что приглашаем. Выступаючы на МАЗе, Лукашенко сказаў, што Трампа ўратаваў Бог. Вядома, калі ён ёсць. Дональд прав. Господь его спас. Если он есть, то он его спас. Вось і ксёндз са Смаргоні так падумаў. Ёсць той Бог ці няма, ніхто дакладна не ведае. А вось Лукашенко ёсць дакладна.
Таму лепш схадзіць ды прагаласаваць. Я голосую досрочно, потому что я священник, и поскольку у нас в Маргоне в воскресенье 6 служб, у меня не будет времени, наверное, подойти. И я решил подойти ответственно и сделать это заранее, чтобы уже в воскресенье быть со своими прихожанами. Бог у першую чаргу, Лукашенко па-за чаргой. Што праўда, слаба ксяндзу дапаможа гэта галасаванне, як і расейская мова, дарэчы. Чужыя яны для сістэмы, колькі не прагінайся. Прадстаўнікі клятай заходняй цывілізацыі. Таму не паклічаць іх асвяшчаць міліцыянтаў, дручкі ды ракеты. Тут поле толькі для праваслаўных бацюшкаў. Вось у Віцебску акрапіў поп святой вадой амонаўцаў, як належыць, разам з сынам. А ў ксяндзоў дзяцей няма. А калі раптам і ёсць, то хаваць гэта трэба. Уже не так і крыўдна будзе атрымаць асвечаным дручком па гарбе. Лічы, як хрост атрымаў. А ксяндзы — это ўсё адно ворагі. Нават праз 170 гадоў пасля смерці могуць шкодзіць. Таму і разбурылі высокамаральныя ўлады магілу ксяндза Адама Фалькоўска ў Лідзе. Гэта ж трэба. Ксёндз, яшчэ ж напэўны паляк, ды яшчэ заклікаў да змагання з расейскім царом. Разбурыць? Нічого ж больш разумнае не прыдумаць не ў стане. Ужо шмат разоў было заўважана, што Расія зрабіла з Беларусі выпрабавальны палігон. Спачатку нейкую дзіч паспрабуюць на беларусах, паглядзяць, дзейнічае, і тады давай это ў Расіі ўводзіць. Нядаўна ў Беларусі пачалі судзіць нябожчыкаў за ўдзел у генацыдзе беларускага народу. А ў Расіі пайшлі яшчэ далей. Дэпутат Бурляеў патрабуе правесці расследаванне смерці паэта Лермонтова на дуэлі. Маўляў, у свой час дрэнна следства правялі. Нагадаем, што Міхаіл Лермонтаў загінуў на дуэлі з Мікалаем Мартынавым 27 ліпеня 1841 года. Цікава, як Бурляеў у выпадку чаго прапануе пакараць Мартынава? Адкапаць і пасадзіць то на пажыццёвае, ці адкапаць і расстраляць? Што праўда, іншыя калегі дэпутата не падтрымалі. Маўляў, хапае ў расейскіх следчых справы без Лермонтава. Вяртаемся ў Беларусь. Калі паглядзець, усе толькі і жадаюць, каб Лукашенка кіраваў вечна. Флэшмобы праходзяць усюды, дзе магчыма. Напрыклад, на сталічным вакзале. Дарэчы, тут кандыдат ад камуністаў прапанаваў адмяніць слово «прэзідэнт» і назваць Лукашэнку старшынёй Рэспублікі Беларусь, як у Кітаі, а Заронак прапановаў зваць проста «правадыр». Вождь па-іхнаму, а па-нямецку фюрер, а лепш афіцыйна назваць пасаду бацька. Ужо ж пражылося гэта. Прайшоў флэшмоб і на галоўнай плошчы ў Віцебску. Тут ужо аж расейскія патрыёты ўзбудзіліся. Нават удзельнікам апраўдвацца прыйшлося. Але ў рэгіёнах карцінка выглядае не вельмі прывабна, а часам і зусім непрывабна. Так выглядалі твары работнікаў у Рагачоўскім раёне. Неяк незаўважна на іх радасці, як незаўважныя і ў саміх я бацькаў. Ды і прадпрыемствы выглядаюць зусім не квітнеючымі. І гэта не адзін такі раён, такіх большасць у краіне. Гэта нават прызнаюць у кіраўніцтве Лукашэнкі. Нядаўна 65 раёнаў са 118 прызналі неспрыяльнымі для вытворчасці сельскохозяйственной прадукцыі. Ни черта не будет. Особенно, да не только в промышленности, в сельском хозяйстве. Найбольш такіх раёнаў знаходзіцца ў Гомельскай і Віцебскай абласцях, менш у Берасцейскай, Гарадзенскай і Мінскай. Цікава, што на працягу стагоддзяў продкі маглі тут гаспадарыць амаль без тэхнічнага прагрэсу. А зараз, дзякуючы моцным гаспадарнікам, усё прыйшло ў заняпад. Хутка ўся краіна стане неспрыяльнай. Хаця чаму хутка? Ужо стала. На этом у нас усё. До наступнай сустрэчы. Беражыце сябе. Сустрэнемся пасля 26. Дзякую вам за лайкі і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі або не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Усё будзе добра. Жыве Беларусь! Слава Украіне!